Зёлкі і кветкі ў купальскую ноч таксама набывалі асобую чарадзейную сілу. Таму менавіта ў гэты час, у гэты дзень раніцаю збіралі зёлачкі, потым асвячалі іх у царкве ці ў касцёле, і тады іх выкарыстоўвалі для лячэння круглы год. А яшчэ на купалле асаблівымі абярэжнымі якасцямі карысталіся расліны горкія, калючыя, вострыя, пякучыя, і тыя, што моцна пахнуць. Ну, напрыклад, горкія такія, як палын ці асіна, вострыя такія, як дзядоўнік ці ядаловец. Вострыя на смак гэта цыбуля ці часнык, а пякучыя гэта крапіва. А яшчэ мята, которая моцна пахне. І вось гэтыя расліны ў купалле маглі абараніць людзей ад ведзьмаў і чарцей. Імі маглі абтыкаць поле, іх маглі пакласці на падваконне ці перад уваходам, утыркнуць паміж бярвенамі хаты ці хлява, над дзвярамі пучок такой травы павесіць, і вось хата была абароненая. Ну а каб аберагчы кароваў ад ведзьмаў, которые ў гэтую ноч забіраюць у іх малако, то выкарыстоўвалі мак. Казалі, што ведзьма, калі пасыпаць вакол каровы вось макам, то ведзьма не зможа адабраць малако, пакуль не пералічыць усе макавыя зярняткі.